Зараз выступить Маковская Анастасия с вершем Владимира Караткевича «Рота в море». Ну, перш як пачну розповідати, я хочу крышечку патлумачыць сэнс назвы верша. Скажите, мабуть, хто-небудзь з прысутных ведае значэнне слова «рота»? Нет? Рота — это старажытнае усходнеславянскае слово, якое абазначае тое, што мы сёння завём клятвай. І да клятвы вельмі, дарэчы, падыходзіць аўтарства Караткевіча, бо, на мой погляд, яго клятвы заўсёды самыя палымянныя, самыя шчырыя, акурат для нас, для 17-гадовых юнакоў, якія калі любяць, то любяць да канца. Чаму я выбрала менавіта клятву? Бо зараз, у апошні час, на один вельмі непрыемны дамоклаў меч моцна цісне на карак нашай краіны, і таму нейкія словы падтрымкі тут не пашкодзілі б. А чаму мове? Ну, мабыць, не толькі таму, што мова — гэта канцэнтрат нашай культуры, нас саміх, нашай існасці, але яшчэ і таму, што стронка беларуская — гэта свята не толькі мастацтва, не толькі творчасці, але найперш свята мовы. Вось такая была прямалка. Зараз пішла. Владимир Караткевич «Рота мовы». Ёсць паданні вякоў, што разбурыць калісь Вавилонскую вежу Адам, и неумольно сольются все мовы земли у одну неровную наву. И моя безвыходно пойдзе ў змрок, у отрутны, як вечнасць тень, трапяткая и синяя, як васілёк, гарачая, як прамень. Я не шчасце, ні доўгі год, ні жадзён, але ж хай петля, хай памерці ў журбе, хай не будзе ні шчасця, ні будучых дзён, калі ў іх не будзе цябе. Сірата па з'едлівай волі багоў, гінучы мой карабель, хай не будзе світання ў народа майго, калі досвідкам здрадзіць табе. І няхай да мяне не прыйдзе вясна, песня, шчасце, каханне, спакой, всё одно не змяняют твой чорный проснак на отруту пшеницы чужой. От палеткаў райских лёгкай ступой збочу я до пякельных котлов, калі першы жадёл на мове маёй мне не скажа: братка, здаров. Той, хто схоча хоть слово твое разбурыць, хай раней у апошнім бою возьме смерцю і полымем тры муры: тело, сердце, песню мою. Ты мой жытні хлеб и каханы май, песня продкаў, нашчадкаў палі. Без тебе, не с тобой, не потребен мира. На души не гаси.